Гэта было ўпершыню. Напярэдадні Дня Незалежнасці ў кожным раёне Гомельскай вобласці выбіралі свае брэнды. Даволі хутка высветлілася, прэтэндэнтаў на гэтае званне шмат. Падчас урачыстага сходу прадстаўнікі раёнаў расказваюць аб выніках. У Брагіне палічылі, што на станоўчы імідж рэгіёна паўплывае метэарыт, які захоўваецца ў мясцовым музеі. У Гомелі брэндамі назвалі палацава-паркавы ансамбль і эканамічны форум. У Будакашалёўскім раёне – свістулькі. У Ельскім – фестываль «Грай гармонік». У Добрускім – беларускі фарфор. Жыхарам вобласці сапраўды ёсць чым ганарыцца. Прычым тычыцца гэта не толькі помнікаў і вырабаў. Бадай цэнтральная падзея урачыстага сходу – уручэнне дыплому «Чалавек года». По представленням трудовых коллективов в районах было очень много достойных кандидатур. Скажем, в номинации «Мастер» было заявлено почти 19 кандидатур. Поэтому каждый район, многие предприятия считают, что их руководитель, он же и лидер, и мастер. Сем номінацыі і адпаведная колькасць пераможцаў, якія прадстаўляюць бадай усе сферы. Аператар машыннага даення, дырэктар прадпрыемства па рамонце і вытворчасці сельскагаспадарчай тэхнікі, выхавацель дашкольнага цэнтра развіцця дзіцяці, навучэнка вучылішча алімпійскага рэзерву і кіраўнік домабудаўнічага камбіната. Сёння мы работаем в Гомелі, в Бабруйскі, в Мінскі, в Курскі, в Калугі. Планы намечаны в Україні. Поработать и занимаемся Прибалтикой. Спецыяльная ўзнагарода аблвыканкама з 2009-го штогод уручаецца за заслугі ў прафесійнай і грамадскай дзейнасці. За гэты час яе атрымалі больш як 60 жыхароў рэгіёна. Кожны з іх – прыклад добрасумленнага служэння айчыне. Намінацыя, у якой перамог начальнік управлення ўнутраных справ гомельскага аблвыканкама Уладзімір Захарчук, так, дарэчы, і называецца – «Служу айчыне». Наверное, когда зрелость пришла, когда закончишь школу, вот тогда какие-то появились желания приносить пользу. И с того времени я ни одного дня не жалею, когда я заступил на служение Отечеству. И больше 36 лет отдал служение нашему родной Беларуси, нашему Отечеству. Олег Сюнцюров, Ольга Коновалова, Евген Макеенко, телерадиокомпания «Гомель».